Што адбываецца на малой радзіме Лукашэнкі? Якую валютную забарону ўвялі ў Беларусі, а таксама што вядома пра маштабныя затрыманні карупцыянераў і нечаканую драму падпалкоўніка міліцыі. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Беларускія ўлады ўвялі новае валютнае абмежаванне. Цяпер усе цэны на нерухомасць мусяць быць выключна ў рублях. Пазначаць іх у далярах забаронена. Праўда, у дамовах куплі-продажу па-ранейшаму можна ўказваць суму здзелкі ў валютным эквіваленце. Тое ж самае з дамовамі найму жылога памяшкання. Там пазначаць эквівалент у валюце таксама не забаронена. На малой радзіме Лукашэнкі адшукалі сапраўдны прытулак для карупцыянераў. Аказалася, што вядомы праўладны бізнесмен Сергей Цяцерын цішком збірае звольненых чыноўнікаў у сваіх праектах пад Александрыяй. Такую цікавую анамалію заўважыў медыапраект пад назвай «Віцебск, я гуляю». Паводле іх Цяцерын працягвае працаўладкоўваць былых кіраўнікоў і чыноўнікаў, якія страцілі пасады праз карупцыйныя крымінальныя справы. Так, напрыклад, былы дырэктар аэрадрома Орша Мікалай Чарвінскі цяпер працуе намеснікам кіраўніка фермерскай гаспадаркі «Старт ТС», якая належыць Сергею Цяцерыну. Зусім нядаўна, у восені 2025 года, стала вядома, што Чарвінскі стаў фігурантам крымінальнай справы, і яго вінавацілі ў выкарыстанні падначаленых на ўласным лецішчы. Гэтага начальніка ў выніку не пасадзілі, але ж неўзабаве ён быў звольнены. І вось цяпер Чарвінскі знайшоўся не проста ў добрым месцы, але яшчэ і ва ўлюбёнай Лукашэнкам Александрыі. Таксама высветлілася, што Цяцерын ужо не ўпершыню дае прытулак кіраўнікам з карупцыйным шлейфам. Так, напрыклад, былы намеснік старшыні Аршанскага райвыканкама Андрэй Канстанцінаў працуе ў тым жа «Старт ТС» таксама памочнікам кіраўніка. Гэты чыноўнік вылецеў з дзяржаўнай службы і трапіў пад крымінальны пераслед па карупцыйным артыкуле. Яго нават судзілі і далі 4 гады умоўна. Пры гэтым санкцыя гэтага артыкула звычайна прадугледжвае і забарону займаць кіраўнічыя пасады. Але, як бачым, Канстанцінава гэта адмінула. Яшчэ адзін былы кіраўнік з падобным крымінальным шлейфам гэта былы дырэктар глыбоцкага малочна-кансервавага камбіната Сергей Сарагавец. Ён узначаліў праекты Цяцерына ў пасёлку Копысь, які афіцыйна лічыцца радзімай Лукашэнкі. Раней Сарагавец выклікаўся ў суд па справе аб прычыненні шкоды прадпрыемству, ну а цяпер ён спакойна кіруе зарэгістраванай ім жа кампаніяй «Мілкоп-Старт», якая спачатку аднавіла працу мясцовага сыраробнага завода, а нядаўна адкрыла пякарню. У выніку атрымліваецца цікавы парадокс. Пакуль Лукашенко пагражае чыноўнікам турмой і крычыць пра бясконцую і бязлітасную барацьбу з карупцыяй, найбольш набліжаны да яго персанаж тых самых карупцыянераў не проста ратуе, а яшчэ і прадастаўляе ім цёплыя месцы. І самае цікавае тут гэта ці ў курсе сам Лукашенко пра такую гарэзлівасць свайго прыяцеля, альбо Цяцерын арганізаваў усё самастойна, не спытаўшы дазволу. Ну і амаль што ў працяг мінулай тэмы. Масавыя арышты прайшлі ў вельмі нечаканай сферы. Па абвінавачанні ў карупцыі затрымалі больш за 20 работнікаў лясной галіны. Бралі як шараговых работнікаў, так і спецыялістаў ды дырэктараў. Цяпер яны праходзяць фігурантамі па крымінальных справах. Большасць абвінавачваецца ў хабарніцтве, а частку падазраюць у крадзяжы драўніны шляхам злоўжывання службовымі паўнамоцтвамі. Прычым хабар бралі не толькі грашыма. Так, напрыклад, адзін з дырэктараў за свае паслугі атрымаў 20-кілаграмовы кавалак свінні. Але ж некаторыя бралі і па-буйному. Так, напрыклад, кіраўнік аднаго з лясгасаў Магілёўскай вобласці абвінавачваецца ў атрыманні амаль 240 тысяч беларускіх рублёў. Хабар яму даваў прадстаўнік прыватнай кампаніі за заключэнне дамоваў па распілоўцы і транспарціроўцы драўніны. Шэраг фігурантаў ужо звольнілі з працы, а таксама абяцаюць непрыемныя наступствы і кіраўнікам лясной галіны, якія самі не мелі дачынення да злачынстваў, але не пракантралявалі сваіх падначаленых. Лукашенко пачынае яшчэ адны маштабныя вучэнні.
У Хойніках Гомельскай вобласці адпрацуюць дзеянні пры умоўных ракетных ударах з вялікай колькасцю пацярпелых. Прасцей кажучы, улады і вайскоўцы рыхтуюцца да таго, што будуць рабіць у выпадку бамбардзіровак Беларусі. Гэтыя вучэнні павінны прайсці з удзелам раённых службаў і грамадзянскай абароны. Для інструктажу чыноўнікаў у райвыканкаме з гэтай нагоды нават правялі вялікі семінар-нараду. Тым часам вядучы тэлеканала АНТ Ігар Тур заклікае беларусаў рыхтавацца да вайны. Па яго дзіўных развагах выходзіць, што Злучаныя Штаты, Кітай і Расія самі ўсё павырашаюць паміж сабой, і праз гэта пакрыўджаны Еўрасаюз можа напасці на Беларусь. Дзе тут логіка, незразумела, але ж гэтыя пастаянныя згадкі пра яшчэ адну хуткую вайну гучаць апошнім часам усё часцей і ад Лукашэнкі, і ад яго паплечнікаў. Цікавыя павароты адбыліся ў кар'ерах сыноў вядомага беларускага чыноўніка. Каля 10 гадоў Павел Калаур узначальваў Нацыянальны банк Беларусі, але ж у 2025 годзе Лукашенко замяніў яго на былога прэм'ер-міністра Рамана Галоўчанку. У выніку Калаур аказаўся фінансавым дарадцам у Мікалая Вараб'я, як лічыцца самага багатага і уплывовага беларускага камерсанта эпохі позняга Лукашэнкі. Ну а цяпер стала вядома, чым займаюцца дарослыя сыны Калаура, якія ўслед за бацькам таксама пайшлі ў фінансавую сферу. Першы сын чыноўніка Уладзімір Калаур кінуў хлебную працу, каб узначаліць першы беларускі крыптабанк. Ён сышоў з пазіцыі дырэктара па развіцці Альфа-банка і цяпер займае пасаду гендырэктара ў кампаніі White Finance. Гэтая кампанія валодае крыптабіржай Whitebird, якую ў банкаўскіх колах звязваюць з блізкімі да Лукашэнкі людзьмі. І менавіта на базе гэтай біржы беларускія улады будуць спрабаваць выбудаваць першы ў нашай краіне банк, які будзе апераваць крыптавалютамі. Ну а другі сын Калаура, Аляксей, таксама ў шакаладзе. Проста на днях ён стаў кіраўніком Цэптэрбанка. Ці то трагікамедыя, ці то драма адбываецца ў жыцці падпалкоўніка беларускай міліцыі. У яго пачалася сапраўдная вайна з былой жонкай, і гэтую вайну сілавік падобна разгромна прайграе. Гаворка ідзе пра падпалкоўніка Аляксея Губіча, які зусім нядаўна рабіў паспяховую кар'еру ў органах. Ён працаваў у цэнтральным апараце Міністэрства ўнутраных спраў, а канкрэтней ва ўпраўленні міжнароднага супрацоўніцтва, дзе быў старшым інспектарам па асаблівых даручэннях. На гэтай пасадзе Губіч нават лятаў у замежныя камандзіроўкі, напрыклад, у В'етнам і Кітай. Але пасля ў кар'еры Аляксея нешта зламалася. Яго панізілі і адправілі працаваць звычайным участковым у Бараўляны. І калі верыць былой жонцы Аляксея, яго панізілі менавіта праз яе звароты. Жанчына вінаваціць падпалкоўніка ў хатнім гвалце, а таксама ў тым, што ён, па яе словах, выносіў з працы службовыя дакументы. Былая жонка сілавіка запэўнівае, што была нават на асабістым прыёме ў міністра ўнутраных спраў, пасля чаго Губіч атрымаў строгае дысцыплінарнае спагнанне і быў паніжаны на службе. Выглядае, што менавіта праз гэта сілавік зляцеў са сваёй цёплай пасады і стаў звычайным участковым. Усе суды супраць былой жонкі падпалкоўнік прайграў. Жанчына хваліцца, што ён цяпер абавязаны сплаціць ёй 15 400 беларускіх рублёў, але просіць у суда растэрміноўку на 2 гады. Пра ўсе гэтыя прыгоды ў сваіх сацыяльных сетках піша сама былая жонка сілавіка. Акрамя таго, яна тэгае акаунты беларускай міліцыі і Алега Гайдукевіча і кажа, што спадзяецца на іх падтрымку. Яна піша, што ў Беларусі больш сапраўдных афіцэраў, чым такіх, як яе былы. Таксама жанчына просіць правесці з яе былым мужам-міліцыянерам выхаваўчую гутарку. Ну а іншыя сілавікі тым часам працягваюць помсціць тым, да каго не могуць дацягнуцца. Цяпер стала вядома, што да бацькоў 2 чалавек, якія маюць дачыненне да рэдакцыі выдання «Флагшток», прыйшоў губазік і правёў ператрусы. Прычым адзін з супрацоўнікаў адкрыта заявіў, што падобныя дзеянні будуць працягвацца да таго часу, пакуль на рэсурсе будуць выходзіць новыя публікацыі. Справа ў тым, што «Флагшток» — гэта незалежнае выданне, якое асвятляе гомельскі рэгіён і робіць гэта вельмі прафесійна, з эксклюзівамі і інсайдамі пра Гомель і вобласць. Такая праца муляе вока лукашэнкаўцам, але ж дацягнуцца да журналістаў яны не могуць, бо рэдакцыя знаходзіцца за мяжой. Менавіта таму сілавікі не прыдумалі нічога лепшага і пачалі ціснуць на сваякоў людзей, якія звязаныя з гэтым медыа. Медсястру з РНПЦ траўматалогіі і артапедыі асудзілі па 2 палітычных артыкулах.
59гадовая Людмила Пракапеня дапамагала пацыентам пасля цяжкіх траўмаў. Яшчэ пару гадоў таму дзяржаўныя СМІ згадывалі яе ў матэрыялах пра поспехі беларускай медыцыны, дзе Людмила разам з дактарамі ставіла на ногі пацыентаў пасля складаных пераломаў шыйкі сцягна. Але цяпер жанчына хутчэй за ўсё знаходзіцца за кратамі. Яе абвінавацілі адразу па 2 крымінальных артыкулах. Гэта распаліванне варожасці і абраза прадстаўніка ўлады. Падрабязнасці справы і вырак невядомыя, але падобна, што медсястру адправілі ў калонію. Беларускія ўлады высылаюць з краіны яшчэ некалькіх каталіцкіх святароў і манахаў. На гэты раз гаворка ідзе пра як мінімум 6 чалавек. Усе яны маюць польскае грамадзянства, але даўно служаць у Беларусі. Напрыклад, пробашч парафіі святога Аляксея ў Івянцы манах-францысканец Лех Баханек служыў у нашай краіне больш за 25 гадоў. Ён прыехаў у Івянец яшчэ ў 2000 годзе і з тых часоў рэалізаваў шмат праектаў па працы з моладдзю, у тым ліку заснаваў музычную майстэрню. Прычым у 2016 годзе Баханеку ўжо не падаўжалі дазвол на служэнне, аднак тады пасля рэзанансу улады сваё рашэнне змянілі. Цяпер жа яго ўсё ж вышлюць з Беларусі. Махляры прыдумалі новы развод. Цяпер яны тэлефануюць пажылым беларусам з добрымі навінамі. Маўляў, вам не далічылі працоўны стаж і трэба правесці пераразлік пенсіі, каб павялічыць выплаты. Мэта такіх дзеянняў банальная. Выцягнуць з чалавека асабістыя звесткі і пашпартныя даныя. Ну а пасля да гэтага спектаклю падключаюцца псеўдасілавікі, фальшывыя работнікі банка і ўсе астатнія. Ахвярай такой схемы стаў нават вядомы беларускі артыст і гумарыст Яўгеній Крыжаноўскі, якому таксама пазванілі нібыта з пенсійнага фонда. Але ў выніку ён зразумеў, што размаўляе з ашуканцамі і не павёўся. Ну а беларускія следчыя паведамілі, колькі грошай махляры выцягваюць з грамадзян, і гэтая сума проста уражвае. Паводле сілавікоў, нашы даверлівыя суайчыннікі аддаюць аферыстам каля 50 мільёнаў беларускіх рублёў штогод, і гэта больш за 18 мільёнаў даляраў. Нацыянальны мастацкі музей Беларусі папоўніў сваю калекцыю унікальным экспанатам, цэлым слуцкім поясам даўжынёй каля 4 метраў 60 сантыметраў, які быў набыты ў прыватнай асобы. У сюжэце дзяржаўнага тэлебачання намякнулі, што яго кошт можа быць вельмі высокім, на ўзроўні сумы з 5 нулямі. Асаблівасць гэтага пояса ў тым, што ён выдатна захаваўся. Ён мае багаты ўзор залатых нітак, а таксама рэдкую дэталь – арыгінальныя махры на канцах. Такія элементы часта не даходзяць да нашых дзён, таму знаходка лічыцца сапраўды каштоўнай. Даследчыкі адносяць пояс прыкладна да 1807 года і называюць яго адным з найлепшых узораў свайго часу. Вядома, што ў той перыяд слуцкая мануфактура належала каралю Станіславу Радзівілу, і на поясе нават захавалася адпаведная метка. Але ж гэты пояс пакуль не будзе выстаўлены, і яго плануюць захоўваць у музейных фондах. Вось такія навіны серады. Подписывайтеся на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы заўтра.